На пачатак у мяне ёсць казка для вашых мішак. У той самы час, калі будавалася вялікае княства, у сям'і паляўнічага нарадзіўся хлопчык. Назвалі яго Міколка. Міколка рос на прыродзе, умеў чытаць і кніжкі, і звярыныя сляды ў лесе, умеў вызначаць шлях па сонцы і любіў пісаць вершы. Калі падрос, то паехаў вучыцца ў Вільню і Кракаў, дзе вывучыў лацінскую мову. Потым, прызначаны сакратаром біскупа вялікага княства, паехаў аж у Італію і сустрэўся з самім папам рымскім. Яны разам былі ў цырку на бойцы быкоў. Падчас паказу біскуп распавёў папе пра самых магутных звяроў Беларусі. Як вы думаеце, якіх? Рымскі папа так захапіўся, што замовіў твор пра гэтага невядомага ў Італіі звяра. Дзіўнага шмат выпадала пабачыць мне ў лесе, большага ж дзіва, чым тое, калі звар'яцела, зубр на ахвоту нясецца з падскокам, не бачыў. Кроў ледзянее, як глянеш, якая ў ім ярасць. Лоўчы злаўчыцца, адскочыць, схінецца за дрэва, міма прамчыць апантаны, агледзецца, стане, чмыхае пысай храпастай і ў безлічы пахаў нюхам уловіць дыханне і пах чалавека. Што чалавека? Усё, што прыкметы жывога, мае ў сабе і няхай хоць чым-небудзь праявіць. Напісаную для папы рымскага паэму «Песня пра зубра» Мікола Гусоўскі не паспеў яму ўручыць, бо з-за эпідэміі чумы мусіў уцякаць у Беларусь. Там ён падараваў твор каралеве Боне Сфорцы з заклікам падтрымліваць паэтаў і творцаў. Сам, аднак, памер у беднасці, забыты. Сапраўдная слава прыйшла да яго праз некалькі стагоддзяў. Цяпер песня пра зубра, напісаная на латыні ў 1522 годзе, настолькі папулярная, што частку паэмы выконвае слынны гурт «Стары Ольса». Калі вы пабачыце помнік Міколу Гусоўскаму у Менску ў дворыку універсітэта, узгадайце пра хлопчыка Міколу, які любіў Беларусь, Вітаўта і вершы. А таксама заснаваў жанр лірычнай паэмы ва ўсёй усходняй Еўропе. Тым часам мы, як Міколка з Італіі, вернемся ў ВКЛ. Што мы помнім пра першую пасля полацкага княства дзяржаву? Што была адной з найбольш магутных дзяржаваў у Еўропе, што пры Вітаўце займала тэрыторыю ўсёй Беларусі, Літвы і Украіны, што перамагла мангола-татараў на сініх водах і тэўтонаў у Грунвальдскай бітве, і што герб пагоня, адзін з самых старых у Еўропе, узнік каля 1250-га падчас каранацыі Міндоўга. А на карціне пра Грунвальдскую бітву бачныя ўжо бел-чырвона-белыя харугвы. Родам адтуль і першадрукар усходніх славян Францыск Скарына, якім, як і вялікімі князьмі, як Эўфрасінняй, Рагнедай і Гусоўскім, мы можам ганарыцца. Народжаны ў Полацку, Францішак вучыўся медыцыне ў Італіі, але хутка зразумеў, што лячыць трэба не толькі цела, але і душу чалавека. У Празе ён займаўся лекарскай практыкай, а на заробленыя грошы надрукаваў першую ў свеце біблію па-беларуску. Асветнік Скарына вельмі моцна паўплываў на літаратуру на нашых землях. Ён наш першы паэт, першы вучоны літаратуразнаўца. Першым узняў нашую мову на ўзровень мастацкай, навуковай.
Быў пісьменнікам, перакладчыкам і заснавальнікам кнігадрукарства ва ўсходняй Еўропе. А чаму яшчэ Вялікае княства мела такі поспех? Бо там не правіў адзін чалавек. Шляхта грала там моцную ролю, нават абірала каралёў. Бо ў ВКЛ быў самы сучасны на тыя часы і самы справядлівы звод законаў – статут, напісаны па-беларуску. Статут меў 14 раздзелаў. Для параўнання, у цяперашняй Канстытуцыі Беларусі 9 раздзелаў. Гэта першая ў свеце друкаваная канстытуцыя. У ёй пра дзяржаўнае права, пра суд, пра нормы шлюбаў, пра тое, хто валодае зямлёй. Такія нормы не існавалі яшчэ для большасці еўрапейскіх краінаў. Статут ВКЛ 1588 года замацаваў падзел улады на заканадаўчую сойм, выканаўчую вялікі князь, ваеводы, старасты і судовую. Вялікага князя абіраў сойм, у большасці еўрапейскіх краінаў улада належала адной асобе – каралю. Замацоўваў ён і статус старабеларускай як дзяржаўнай мовы ВКЛ. Большасць еўрапейскіх краінаў выкарыстоўвала рымскае права, напісанае на латыні незразумелай людзям. Статут дзейнічаў больш за 250 гадоў. Яго адмяніў расейскі імператар Мікалай I ў 1840 годзе. Для параўнання, за 80 год з 1918 па 1994 у Беларусі змянілася 6 канстытуцый. А адным з аўтарам статуту 1588 года быў нараджэнец Віцебшчыны, падканцлер ВКЛ Леў Сапега. Ён і надрукаваў статут за свае грошы, а ва ўступе пісаў так: «А народу сорамна прав свайго не ведаць, асабліва нам, не чужой, а нашай мовай свае правы напісаныя мы маем, і ў любы час, калі нам трэба абараніцца ад крыўды якой, іх маем ведаць». Уступ гэты дагэтуль лічыцца ўзорам прававой думкі. Паводле Сапегі, законы гэтыя ёсць тыя самыя вузды і паводдзі, якія будуць стрымліваць кожнага нахабніка ад гвалту і усялякага самадазволу і не дадуць спосабу здзекавацца над беднымі ды прыгнечваць іх, каб не мог багаты і моцны паводзіцца так, як яму захочацца. Статут замацоўваў права, па якім ні чужаземцы, ні прадстаўнікі суседніх народаў, палякі, маскавіты, не маглі займаць дзяржаўныя пасады ў краіне, толькі нараджэнцы ВКЛ. Прызнаваў даросласць для хлапцоў з 18, а для дзяўчын з 13 год. Ужо ў 17-19 стагоддзі быў перакладзены на польскую, расейскую, нямецкую, французскую, лацінскую мовы. Яго дагэтуль вывучаюць ва ўніверсітэтах Еўропы, уключна з Сарбонай у Францыі. Характэрным для шляхты Вялікага княства літоўскага быў міф аб яе паходжанні ад старажытных рымлянаў і атаясамленне сябе з сарматамі. Як саслоўе, шляхта была падзеленай на дробную, сярэднюю і буйную ці магнатаў.